імя Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Калі ўсё было ахоплена глыбокаю цішай і падышла сярэдзіна ночы, Твоё всемогутное слово, Пане, сышло з неба, з каралеўскіх палацаў. Каб мы маглі годна скласці на свяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Христе, змілуйся над намі, Христе, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, молодору небесный, Боже, вычел всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління нашає, які сядеш праворучниця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Ахвяра святой мши складаецца за памерлага Сергея Барысенка. Молімся. Усемагутны вечны Боже, святло вернага люду, ласкава напоўні ўвесь свет Тваёю хвалою і дай пазнаць Цябе ўсім народам узянні Тваёй праўды. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Читание книги мудрости Сираха. Похвала мудрости у ёй самой, и прославлена будзе яна сярод свайго народа. На сходзе найвышэйшага яна адкрые вусны свае,
і перад ягонай магутнасцю будзе ўсхваляць сябе. Тады загадаў мне стварыцель усяго, той, хто стварыў мяне, вызначыў месца для майго шатра і сказаў: у Якубе пасяліся і ў спадчыну прымі Ізраіль. Спрадвеку, з самага пачатку ён стварыў мяне, і ніколі я не перастану існаваць. У святым шатры перад ім я служыла, і так умацавалася на Сіёне. Ён таксама даў мне адпачынак ва ўмілаваным горадзе. У Іерусаліме ўлада мая. Укаранілася я ў праслаўленым народзе, ва ўласнасці Пана, у спадчыне ягонай. Гэта Слова Божае. Слово сталося телом и поселилось між нами. Слово сталося телом и поселилось між нами. Хвали Иерусалим Пана, прославляй Сион Твоего Бога, бо Он умацовый засовый промов Твоих, благословляй серу Тебе, сынов Твоих. Слово сталося телом и поселилось між нами, и Он усталёвый мир на Твоих мишах и насыщает Тебе отборною пшеницей, и Он посылает Слово Свое на землю. Вельми хутко летить Его Слово. Слово сталося телом и поселилось між нами, и Он обвестил Слово Свое Якубу, постановы Своей и присуды Израилю. Ніякому народу больш так не вчинив, яны не ведають присудно ягоних. Слово сталося телом и поселилось між нами. Читание послания святого апостола Павла до Ефресов. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяляким духовным благословлением на небесах, бо Он выбрал нас у им перед створением свету, как мы были святыми и беззаганными перед им у любови. И Он предвызначал нас для усыновления праз Иисуса Христа, поводле уподобления Своей воли, деля хвалы Своей и прославления ласки, якое дарил нас у милосованным. Почувши про нашу веру у Иисуса Христа и про любовь до всех святых, не перестаю дяковать за вас Богу, успоминаючи нас у молитвах своих. Ка Бог Пана нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал нам духа мудрости и обновления у познания Его и просветлил в очи сердца вашего, каб вы ведали, у чым надея покликання Ягоного, и якое багацце славной спадчыны Ягонай сярод святых. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хвала Тобі, Христе, якого весілі народ нам. Хвала Тобі, Христе, у якого повірив світ. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами, І з Духом Твоїм.
Читание святого Евангелия поводле Иоанна. Хвала Тобі, Пані. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Яно було у Бога спрадвеку, усё праз Яго сталося, і без Яго нічога не асталося з таго, што сталося. У ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей, а святло свеціць у цемры, і цемра не агарнула яго. Было святло праўдзівае, якое асвятляе кожнага чалавека, які прыходзіць на свет. У свеце было, і свет праз яго стаўся, і свет не пазнаў яго. Прыйшло да свайго, і свае яго не прынялі, а тым, хто прыняў яго, дало ўладу стаць Божымі дзецьмі. Тым, хто верыць у імя ягонае, хто не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся. Слово сталося целом і пасялілася між намі, і бачылі мы славу ягоную, славу, якую мае ад Айца адзінародны, поўны ласкі і праўды. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сёння мы чуем урывак з Евангелия паводле Яна. Гэта першыя вершы гэтага Евангелия, пролог Евангелия Яна, дзе евангеліст, выкарыстоўвае параўнанні, называе Хрыста словом з вялікай літары і святлом з вялікай літары. Для юдэяў святло і цемра былі не проста паказчыкамі пары дня, але таксама ў пераносным сэнсе азначалі добро і зло. Мы таксама часамі так гаворым, што тое, што мы робім у цемры, калісьці будзе бачна таксама пры святле, будзе ўсім вядома. Гэта Евангелие паводле Яна пачынаецца тымі самымі словамі, як і ўся Біблія. Кніга быцця, першая кніга Бібліі, таксама пачынаецца словамі «на пачатку». На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. І далей ідзе апісанне таго, як Бог стварае ўсё, але з самага пачатку аддзяляе ад цемры святло. І ва ўсім гэтым стварэнні свету удзельнічае таксама не толькі Бог Айцец, але таксама і Пан Езус, Бог Сын. Можна сказаць, што Бог прамаўляе сваё слово, і гэтым словом з'яўляецца сам Пан Езус. Бог Айцец дзейнічае сілаю і пры ўдзеле Езуса Хрыста. І калі адбылося пасля стварэння свету грэхападзення першых людзей, іх бунт супраць Бога, калі яны самі вырашылі вызначаць, што добро, што зло, заняць месца Бога, патрэбна было новае як бы стварэнне. Яшчэ раз Бог скажа сваё слово. І гэта слово станецца целам. Это Пан Езус прыме чалавечае цела, такое ж, як у нас, і стане падобным да нас ва ўсім, апрача граху. Каб нам адкрыць магчымасць ізноў хадзіць у святле. І мы сёння просім у Бога гэтай магчымасці распазнаць Божую волю, прыняць Божую волю адносна сябе і палюбіць яе, зрабіць Божую волю адносна сябе, нашых бліжніх, гэтай сваёй воляй. І тады ўсё, што мы папросім у Бога, ўсё гэта здзейсніцца, бо будзем прасіць таго ж, чаго Бог хоча для нас. І калі будзем так паступаць, будзем хадзіць у святле, а не так, як тыя, хто не прыняў Хрыста. І калі Ён стаў чалавекам, і ў гэтыя нашыя дні ёсць многа тых, хто Езуса не прымае, бо
успрямае яго і яго навуку як пагрозу. Пойдучы за Христом, многае ў сабе трэба будзе змяніць, адмовіцца ад эгаізму, ад таго, каб быць на першым месцы і гэтак далей. Просім добрага Бога, каб накіроўваў нашыя крокі жыццёвыя туды, дзе мы будзем хадзіць у Христовым святле. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Святого святла, Бога соправного, Бога соправного, Божьего таинства. Да Бога, які ў сваёй бязмежнай мудрасці і любові паклікаў нас да жыцця, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за Христовы касцёл, каб праз сакраменты ён мог усюды сведчыць аб любові Бога да чалавека. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб ён быў айцом і братам для ўсіх людзей на зямлі. Цябе просім. Молімся за памерлых. Асаблівым чынам даручаем у гэтай святой імшы памерлага Сергея Барысенка. Веру, які вызнаваў веру ў Хрыста тут на зямлі, каб добры Бог стаў яго узнагародай у небе. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных каля алтара Пана, каб мы сярод штодзённых цяжкасцяў умелі захаваць унутраны спакой. Цябе просім. Пане Езу Хрысте, збаўца свету, выслухай малітвы Твайго касцёла і прывядзі ўсіх людзей да дасканалай любові і радасці вечнага жыцця, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Народився Ісус Христос, ясільках малих. Хвала Богу на вишенях, супокой
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Ойче ласкавы, освяти гэтыя дары збавенным нараджэннем Твайго Сына, які паказаў нам шлях праўды і абяцаў жыццё вечнае, праз Христа Пана нашага. Аминь. Пан з вами. И с духом Твоим. Угору серце. Основа земных давана. Подякуем Пану Богу нашему. Угодно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо праз таямніцу ўцелаўлёнага слова заззяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі ім узнесеныя да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословлен и той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос, і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету,
якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць у міласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі. Праз іх заступніцтва мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з яго дапаможнымі біскупамі, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Памятай пра слугу Твайго Сергея, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у Яго ўваскрасенні. Калі Христус уваскрасіць целы памерлых з праху зямнога, і нашае смяротнае цела прыпадобніць да свайго хвалебнага цела. Нашых памерлых, братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Калі вытрашуся слёзы з вачэй нашых, бо, убачыўшы Цябе, Бога нашага, такім, які Ты ёсць, праз усе вякі будзем падобнымі да Цябе і будзем хваліць Цябе бясконца праз Хрыста нашага Пана, праз якога адорваеш свет усялякімі добротами. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе вяки вечные. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши,
просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі наše, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце блішняму знак супакою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Помолимся. Пане наш Боже, покорно Тебе просим, праз гэты сакрамент ачысці нас ад грэшных схільнасцяў і дапамажы дасягнуць жаданага збаўлення праз Христа Пана нашага. Амин. Святый Архангеле Михайле, калі ласка, прысядьце, паслухаем аб'явы. Заўтра, 6 студзеня, урачыстасць аб'яўлення Пана, удзелы ў святой імшы абавязковы, імша ў Стоўбцах у 11 у 18, у Адцэдзе і Жацераве ў 9, у Сверынаве ў 11, у Новым Свержні ў 13. У гэты дзень адбываецца благаслаўленне крэйды, кадзіла, вады, а таксама золата. Наступная нядзеля – свята Хросту Пана. Для нашай парафіі гэта асаблівы дзень, яшчэ і таму, што гэта дзень нараджэння для неба айца Фабіяна Малішоўскага. У гэты дзень члены ружы слугі Божага Фабіяна правядуць ружанцовае набажэнства, якое распачнецца о 10 гадзіне. Падчас імшы члены ружы адновяць свае абяцанні, складзеныя Найсвяцейшай Панні Марыі. Пасля заканчэння ранішняй імшы нашы юныя акцёры прадставяць вашай увазе батлейку. Пасля яе адбудзецца падвядзенне вынікаў конкурсу малюнкаў «Чакаю цябе, добры Божа». Рыхтуемся годна правесці святочны дзень наступную нядзелю. На гэтым тыдні святая імша ў Стоўбцах у аўторак у 9 раніцай, у сераду і чацвер у 18. У пятніцу ў 9 і 18, у суботу ў 9 і 19. У нядзелю, як заўсёды, у 11 і 18 у раскладзе магчымыя змены. Не забываемся пра заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі, бежмавання. Яны праходзяць кожную суботу ў 18 гадзін у касцёле. Гэтыя заняткі трансліруюцца на нашым YouTube-канале. У ларку ёсць малітоўнік «Ойча наш», а таксама каляндар на 2025 год. Дзякуем за ваше ахвяраванне і працу. На новы тыдзень прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с духом Твоим. Схіліце галовы на благаслаўленне. Бог бясконца добры праз уцелаўленне свайго Сына рассеяў цемру гэтага свету, а праз яго нараджэнне напоўніў святлом гэты дзень. Няхай ён адгоніць ад вас цемру грахоў і асвеціць вашыя сэрцы святлом ласкі. Амин. Бог, які паслаў анёла, каб абвясціць пастушкам добрую навіну аб нараджэнні збаўцы, няхай напоўніць вашыя сэрцы сваёю радасцю і ўчыніць вас вестунамі свайго Евангелля. Амин. Бог, які праз сваё ўцелаўленне паяднаў зямное з нябесным, няхай напоўніць вас дарам свайго супакою добрае волі, і далучыць вас да супольнасці святых у небе. Амин. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амин. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Фабіяне, наш чудотворця, з нами
вибираєш життєвий шлях, вибраний слугу твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обіщаючи Слово Твоє і уділяючи святі сакраменти, а дари ласки хвала, полтора слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Прес Христа, Пана нашого. Амин. Чому ж сьогодні ночка одніє, і як от сонця неба ясніє? Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Чому ж сьогодні з неба ангели людей співають гімном веселим? Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Чому ж сьогодні люди співають, дари приносять, Бога вславляють? Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Чому ж сьогодні зорка так дивна пред королями світить неспинна? Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим світлом грішний світ озарився.